Вас вітає інфармацыйная служба телеканала МКТБ. Я Леся Ушакова. У эфире новины час мясцовы и некоторые темы выпуску. Роўна 35 гадоў таму на Чарнобыльскай АЭС адбылася тэхнагенная катастрофа. Памятнае мерапрыемства прайшло ў вёсцы Лешна. Шлях даўжынёй 80 гадоў. Маладзежынская сярэдняя школа нумар 1 імя Янкі Купалы адсвяткавала юбілей. Час малітвы і пакаяння у праваслаўных хрысціян наступіла страсная сядміца, пра што гэты тыдзень узгадваюць веруючыя. Роўна 35 гадоў таму на Чарнобыльскай АЭС адбылася тэхнагенная катастрофа. Чацвёрты энергаблок выбухнуў і забраў жыцці ў сотні людзей, не толькі пажарнікаў, ратавальнікаў, але і звычайных жыхароў найбліжэйшых паселішчаў. Ад рэактыўнага пылу пацярпелі не толькі тысячы людзей, але і прырода. На ліквідацыю наступстваў аварыі былі кінутыя сілы маладых здаровых хлопцаў, якія, не паспеўшы спазнаць жыцця, адправіліся насустрач выпрабаванням. Выкананне пастаўленай задачы людзі таго часу лічылі сваім непасрэдным абавязкам. Ветэран маладзежынскага ГРАНС Александр Новік пра аварыю даведаўся 2 мая. Тут жа выбыў добраахвотнікам на ліквідацыю яе наступстваў. Первая партия с Молодежна и Борисова уехала 24 мая 1986 года. Я в составе другого сводного отряда убыл на смену 19 июля и находился там по 3 июля 1986 года. Ну, трудности какие? Была очень жаркая погода, дождей не было. А это связано с тушением торфяных пожаров. Это Полесье, как говорится. И недостаток воды было. Все эти растительные каналы пересохли. Не было. Но и приходилось тушить, как говорится, для специалистов, это без заборных сеток. Забивались насосы, разбирали, на месте чистили, все ремонтировали в этих защитных костюмах. Было очень жарко. Мы для того, чтобы себя охладить с этой болотной водой, грязью, себя поливали или залазили в канаву, охлаждались. Ну и затем с собой нам выдавали сухпай. Мы как в 8 часов уезжали утра, выдавали нам адреса, где люди были отселены с этой зоны за колючую проволоку, 30-километровую зону. Сами ориентировались, находили где очаги и приступали к тушению пожара. Трагічныя падзеі ў Чарнобылі ўвайшлі ў гісторыю як найбуйнейшая ядзерная аварыя, якая забрала тысячы жыццяў. Падзея, якая знявечыла лёсы людзей і пакінула глыбокі след на планеце. Памятнае мерапрыемства прайшло ў панядзелак у вёсцы Лешна Маладзежынскага раёна. У мітынгу рэквіеме прыняла ўдзел і наша здымачная група. 25 красавіка Прыпяць прымала гасцей, чула радасныя галасы дзетак, адорвала дарункамі прыроды сваіх жыхароў і турыстаў, рыхтавалася да святкавання майскіх святаў. А ўжо 26-го гэты райскі куток ператварыўся ў існае пекла. Меншым за хвіліну горад Прыпяць страціў не толькі дары прыроды, але і ўсё сваё існаванне. Жыццё ў ім спынілася. Каля памятнага знака у вёсцы Лешна Маладзечынскага раёна адбыўся мітынг рэквіем. У мерапрыемстве ўзялі ўдзел ліквідатары аварыі, прадстаўнікі раённай улады, працоўных калектываў, навучальных устаноў, грамадскіх аб'яднанняў, депутаты. Больше всего пострадали такие регионы нашей республики, как Гомельская область, Могилевская область. Но, конечно же, и есть очаги поражения и на нашей Минщине. Тысячи людей из нашего Молодечинского района приняли участие в ликвидации этой ужасной катастрофы. Это люди, которые действительно совершили подвиг в своей жизни. Они пошли для того, чтобы отстоять свой гражданский долг перед Отечеством. Для ликвидации последствий аварии в первую очередь были брошены наши военнослужащие, потом простые люди и, конечно, добровольцы. Многие люди понимали серьезность случившегося, многие не понимали, но тем не менее каждый из них работал круглосуточно, не жалея сил и своего здоровья. И многих из них уже нет в живых. И сегодня мы по праву называем этих людей героями и говорим слова благодарности за то, что не жалели себя, своего здоровья, за то, что за их смелость и за то, что спасли множество человеческих жизней.
Причины аварии на Чернобыльской АЭС являются спрэчнай тэмай дагэтуль. Долучаецца мноства версій, як дапушчальных, так і зусім фантастычных. Які сёння, калі ўвесь свет уцягнуты ў барацьбу з вірусам COVID-19, чалавечая салідарнасць і ўзаемадапамога былі тады важней за ўсё. С 22 мая по 19 сентября выполнял там правительственное задание по ликвидации аварии на Чернобыльской атомной станции. Было ли страшно? Да. Боязнь, особенно первоначальная, по прибытию, когда расположились в палаточном городке своем. Боязнь сесть на траву, потому что везде фанило. Страшно было смотреть на красоту города Припять, который в то время утопал в цветах. Каштаны цвели, шапки пионов, клумбы цветов и пустота. Пустота, только брошенные где-то детские коляски, бродячие домашние животные, которые уже трудно передать словами, в общем-то. Страшно было, когда идти, вернее не идти, бежать к 4-му энергоблоку. Страшно было возвращаться на то место, где вчера делали обработку, как бы вечером был положительный результат, а на утро прибор показывал то же самое. Страшно было смотреть на тех парней, которые приняли одни из первых удар этой трагедии. Вот они перед нами выступали, так же вот как сегодня я стою перед вами. И вот смотря глаза в глаза, мы и они понимали друг друга, что им уже не выкарабкаться с этой ситуацией. Но все мы были уверены, что не зря мы выполняем свою работу. У зоне радыактыўнага забруджвання апынулася амаль чвэрць тэрыторыі краіны. Каля 20% было забруджана цэзіем-137. Ад наступстваў катастрофы на ЧАЭС пацярпела 56 раёнаў нашай краіны. 479 населеных пунктаў спынілі існаванне. Кожны 5-й жыхар Беларусі пацярпеў ад наступстваў Чарнобыля. Радыактыўнаму забруджванню падверглася каля чвэрці ляснога фонду. 340 прамысловых прадпрыемстваў ліквідавалі цалкам або часткова. Севаабароту выведеныя тысячы гектаров сельгасугоддзяў. В это время мы находились в конторе колхоза Липеньки. И нас вокруг административных зданий тополя такие высокие, тонкие стояли. И вот мы вышли на улицу. Я, Павел, был председатель колхоза, инженер наш главный. Стоим, светит солнце. И вдруг ничего, шквальный ветер, и это тополя до земли так пойнулись. Вот это был взрыв, то есть после взрыва сразу. Ну а потом на второй день сообщили, начали колодцы укрывать, герметизацию делать, прочее виды работы. Выделили нам земли, которые были выселены люди, но земли пустующие. Посеять и убрать. Посеяли в этой зоне, в которой была большая радиация, а убрать не убирали. Сёння ў Беларусі выкананы 5 дзяржаўных чарнобыльскіх праграм. Агульны аб'ём іх фінансавання склаў у эквіваленце больш за 19 мільярдаў долараў. Паляпшаюцца лугавыя землі, прыводзяцца ў парадак населеныя пункты, ствараецца сучасная інфраструктура. Колькасць населеных пунктаў з перавышэннем дапушчальных узроўняў радыакцыйных проб зніжаецца, а таму да жыцця на радзіме вяртаюцца многія беларусы. Але, як адзначыў прэзідэнт краіны Александр Лукашенко, наперадзе яшчэ шмат работы. У прыватнасці распрацоўка новай праграмы з акцэнтам на стварэнне прадпрыемстваў і рабочых месцаў у пацярпелых рэгіёнах. Інна Пудакевіч, Алексей Андрыеўскі, МКТБ. Профілактыка на першым месцы. У Міністэрстве аховы здароўя распавялі, калі лепш праводзіць вакцынацыю супраць COVID-19. Так, прышчапляцца варта праз 3-6 месяцаў пасля перанесенай каранавіруснай інфекцыі. У дадзеным выпадку не мае ніякага значэння, як цяжка працякала захворванне. Максімальны інтэрвал паміж увядзеннем кампанентаў не рэгламентаваны. Дарэчы, паўторная рызыка заражэння пасля перанесенай інфекцыі ў бліжэйшыя пару месяцаў мінімальная. У большасці людзей імунітэт захоўваецца на працягу 90 дзён.
Беларуская чыгунка папярэджвае аб магчымых праблемах пры онлайн-аплаце квіткоў. Справа ў тым, што цяпер абнаўляецца плацёжная сістэма. Пра гэта гаворыцца на сайце беларускай чыгункі. Пры ўзнікненні праблем карыстальнікам раіць адмовіцца ад аплаты і выдаліць заказ. Затым варта ачысціць файлы кэша браузера, паўторна аформіць і аплаціць заказ. Нагадаю, напярэдадні аднавіліся чыгуначныя зносіны з Расіяй. У Маскву таксама пусцілі хуткасныя цягнікі «Ластаўка». Базавы клас абыдзецца прыкладна ў 50 рублёў. Мотарух без парушэнняў. Пад такім дэвізам Дзяржаўтаінспекцыя горада Маладзечна з 23 па 30 красавіка праводзіць рэспубліканскую прафілактычную акцыю. Яе мэта – павышэнне ўзроўню бяспекі дарожнага руху, зніжэнне цяжкасці наступстваў дарожна-транспартных здарэнняў з удзелам вадзіцеляў двухколавых механічных транспартных сродкаў, прапаганда бяспекі дарожнага руху пры эксплуатацыі мотатранспарту, а таксама спынення хуліганскіх дзеянняў з боку матацыклістаў. Таксама 30 красавіка на Міншчыне пройдзе адзіны дзень бяспекі пад дэвізам «Адкрый сезон без парушэнняў». У ходзе гэтых мерапрыемстваў працуюць рэйдавыя групы з ліку супрацоўнікаў міліцыі грамадскай бяспекі па папярэджанні парушэнняў вадзіцелямі мотатранспарту і спыненню грубых парушэнняў правіл дарожнага руху. З пачатку бягучага года на тэрыторыі Маладзечнага раёна адбыліся 2 дарожна-транспартныя здарэнні з удзелам мотатранспарту. Шлях даўжынёй 80 гадоў. Маладзечнская сярэдняя школа нумар 1 імя Янкі Купала святкавала юбілей. Утульныя класы, кампетэнтныя настаўнікі, ганаровыя госці, заслужаныя ўзнагароды і прыемныя падарункі. На свяце пабывала і наша здымачная група. Нездарма школа нумар 1 мае такі парадкавы нумар. Гэта першая школа, якая з'явілася ў Маладзечне. Заняткі тут не спыняліся нават падчас Вялікай айчыннай вайны. Гісторыя установы адукацыі пачыналася са старога драўлянага будынку. Сёння ад тых часоў застаўся толькі фундамент. Цяпер у школе сучаснае абсталяванне і тэхнічнае аснашчэнне. Захаванне традыцый, любоў да дзяцей і дабрыня. На такія арыентыры трымае курс школа. Школа наша занимает ежегодно места как в интеллектуальных, так и в творческих конкурсах. У нас есть и победители республиканской олимпиады, и высокие результаты в централизованном тестировании. И наши коллективы, Криничка, Симпатин, они все занимают тоже призовые места. Так как у нас есть классы с художественным уклоном, с хореографическим уклоном, поэтому это позволяет нам тоже участвовать в творческих конкурсах на высоком уровне. У школе займаецца больш за 800 вучняў. У многіх з іх у гэтых класах навучаліся таты і мамы, а ў некаторых нават бабулі і дзядулі. Ірына Дылеўская прыйшла сюды першакласніцай у верасні 1966 года і засталася на ўсё жыццё. Жанчына ўжо шмат гадоў запар працуе лабарантам кабінета хіміі. Работа любимая, коллектив дружный, а стены родные. Мне, конечно, в жизни повезло. Я рада. И я счастлива, что вот судьба свела меня, дала мне возможность вот работать в этой школе. Тут всю жизнь замечательный коллектив, хорошие учителя, добросовестные, которые любят и ценят свою работу. Школе, конечно, желаю процветания, чтобы она еще на долгие годы оставалась первой и во всем была первой. Школа стала родным домом не толькі для Ірыны Александраўны. 20 выпускнікоў, якія скончылі тут навучанне, вярнуліся пасля універсітэта ў знаёмыя калідоры і класы, але цяпер у якасці педагогаў. 80 гадоў гістарычная вяха, няпросты шлях, не 1000 выпускнікоў, цяжкая праца некалькіх пакаленняў настаўнікаў. Мудрасць і прафесіяналізм якіх пацверджаны неаднойчы. 10 педагогаў першай школы, выдатнікі асветы. Зараз у прыярытэце няспыннае развіццё, адпаведнасць часу. Здесь есть постоянство, здесь есть свои уставы, которые сохраняются. И я хотел бы, чтобы вы вот такую доброжелательную атмосферу сохранили и в дальнейшем. Чтобы всегда у вас было хорошее настроение. Потому что ваше настроение передается детям. И, соответственно, наши дети будут себя так чувствовать. Они приходят домой, соответственно, и потом передают свою же положительную атмосферу вам. У якасці падарунка ад Маладзечнскага райвыканкама кіраўніцтву школы уручылі сертыфікат на набыццё камп'ютарнай тэхнікі. Ад галоўнага ўпраўлення па адукацыі прывезлі інтэрактыўную сэнсорную систему. Хороший коллектив, достойный коллектив. Есть профессиональный руководитель, который ведет свое учреждение за собой, выполняя легко и быстро те задачи, которые ставит система образования, задачи, которые ставит районный исполнительный комитет. И это не пустые слова, это ваша, коллеги, работа, это ваши достижения, это ваши дети.
Мы дзеці Рагнеды, нашчадкі Купалы, жывём у вучнёўскай сям'і. Менавіта так гучаць радкі з гімна установы адукацыі. Школа – гэта планета дзяцінства, вясёлая, гарэзная і дапытлівая, дзе кожны закуточак напоўнены добром і ведамі вось ужо 8 дзясяткаў гадоў. Але прычын, каб любіць першую школу, нашмат больш, упэўнены вучні і настаўнікі. Алеся Ушакова, Александр Юскі, МКТБ. З любоўю і падзякай у вялікай зале Маладзечынскага дзяржаўнага музычнага каледжа імя Агінскага адбыўся юбілейны творчы вечар Галіны Баян-Ключнікавай. Яна выкладае навучэнцам акадэмічныя спевы і дала пуцёўку ў творчае жыццё вельмі многім юнакам і дзяўчатам, якія і зараз узгадваюць яе добрым словам за прафесіяналізм і асабісты падыход да кожнага. У праграме прагучалі арыі з опер і аперэт, таксама рамансы і песні беларускіх і замежных кампазітараў у выкананні Галіны Баян-Ключнікавай, інструментальныя творы ў выкананні струннага квінтэта «Амелія». Сваім выступленнем аздобіў канцэрт і змешаны хор музкаледжа. Таксама слухачы пазнаёміліся з цікавымі эпізодамі жыццёвага і творчага шляху віноўніцы урачыстасці, а таксама з яе ўспамінамі пра мужа Уладзіміра Ключнікава, выкладчыка па класе кантрабаса, вядомым у Беларусі і за яе межамі майстра па рамонту і рэстаўрацыі музычных інструментаў і вырабу смычкоў. Між іншым, сям'я выкладчыкаў неаднойчы была ініцыятарам і актыўным удзельнікам правядзення дабрачынных канцэртаў. Все то доброе, талантливое, что они заложили в детях, хорошо воплотилось. И сегодня прекрасный вечер с благодарностью ко всем тем, кто был связан с ними, с их творчеством, с их жизнью. Мы пожелаем Галине Андреевне новых творческих вечеров, здоровья ей и всем ее родным. Как есть цветы, что цветут и летом, и осенью, так есть и люди, которые не увядают. Галину Андреевну я знаю уже больше 25 лет, когда еще подростком пришла в стены нашего колледжа. И до сих пор это та же улыбка, тот же блеск в глазах, тоже желание себя реализовать в творчестве. Такое ощущение, что как будто песня поселилась в ее сердце и не дает ей стареть, и молодит ее душой. Час малітвы пакаяння у праваслаўных хрысціян наступіла страсная сядміца. У гэты тыдзень веруючыя ў храмах узгадваюць апошнія дні зямнога жыцця Хрыста. Тэму працягне наш карэспандэнт. У мінулую нядзелю прыхажане спяшаліся ў царкву з галінкамі вярбы, каб прывітаць уваход Хрыста ў Іерусалім. А ўжо наступіўшы тыдзень апошні і самы строгі падчас Вялікага паста. У гэтыя дні ў храмах кожны дзень узгадваюцца розныя падзеі з жыцця Господа і веруючыя як бы пражываюць пакуты Божага Сына разам з ім. Кожны дзень страснага тыдня носіць назву вялікага. Змяняецца і звыклы рытм богаслужэбнага жыцця. Многія з прыхажан стараюцца пабываць на літургіі раней асвечаных дароў, якая адбываецца менавіта цяпер і пранізвае душу кожнага думкамі аб вечнасці. До революции был журнал на каждом приходе, в который заносилось всех исповедников и причастников. Был такой журнал. И если человек не приходил до причастия, священник пытался выяснить, по какому, почему он такое допустил. Да. Сейчас у нас такого нету, у нас все свободно, но каждый человек должен хотя бы раз в году, это даже не минимум, это меньше минимума, 1000 раз, хотя бы раз в году каждый человек должен быть до исповеди и до причастия. Для чего это необходимо? Для того, чтобы иметь право называться христианином. Гэты тыдзень умясціў дзясяткі біблейскіх падзей, што адбываліся больш чым 2000 год таму ў Палесціне. Прытчы, якія гаварыў Хрыстос у храме, тайная вячэра, амавенне настаўнікам ног апосталам, малітва ў Гефсіманскім садзе, здрада Іуды, суд, укрыжаванне, пахаванне і сыходжанне душою Господа ў пекла і, нарэшце, светлы дзень васкрэсення. У Вялікі чацвер чытаюць у храмах 12 евангелій з запаленымі свечкамі ў руках, дзе найбольш поўна апісваюцца і іншыя эпізоды апошніх дзён зямнога жыцця Хрыста. У Страсную пятніцу адбываецца вынас плашчаніцы і спяваецца канон пра распяцце Господа і плач Пресвятой Богородицы. Святая царква заклікае ў гэты тыдзень кожнага чалавека пакінуць усё будзённае і пайсці за Хрыстом у сваіх думках, учынках і адносінах з іншымі людзьмі. Звание христианина на каждого человека накладывает определенные обязанности.
Он должен сдерживаться в эмоциях, в чувствах, в желаниях особенно. Он должен вести себя нравственно со своими сослуживцами, со своими друзьями и другие вещи, потому что на христианина смотрят по-особому. Вот в сегодняшнем Евангелии говорил Господь, что при кончине мира христиан будут ненавидеть. За что? За Христа будут ненавидеть. А почему за Христа? А потому что Христос проповедовал нравственность, проповедовал заповедь и проповедовал то, что каждый человек внутри глубоко должен быть порядочный и должен быть нравственный. Алла Маркелова, Степан Марченко, МКТБ. Мінулы год быў самым цёплым за ўсю гісторыю метэаназірання. Пра гэта паведамляе Белгідрамет са спасылкай на еўрапейскі цэнтр надвор'я. Зімовыя тэмпературы былі амаль на 4 градусы вышэй сярэдняга значэння. Якім будзе надвор'е ў маладзечні ў бліжэйшыя дні адразу пасля рэкламы. На гэтым выпуск завершаны. Усяго добрага і да сустрэчы.